Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добры дзень, сябры. Ля мікрафона Сяржук Брышцелі, кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Усевалада Ігнатоўскага. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Раней, як мы пачнем размову пра нашага госця-навукоўца, можаце распавесці пра сённяшнюю Нацыянальную акадэмію навук. Нацыянальная акадэмія навук Беларусі – гэта унікальная арганізацыя, якая ахоплівае 47 інстытутаў, ёсць 7 аддзяленняў, і ўсе гэтыя арганізацыі яны займаюцца навукова-даследчай дзейнасцю. Хачу сказаць, што працуе дзесьці каля 16 тысячаў супрацоўнікаў. Ёсць філіялы таксама ў Гомельскай вобласці, таксама ёсць выдавецкі дом «Беларуская навука», ёсць свая паліклініка ведамасная і ёсць санаторый. Фактычна гэта такая вялікая установа, якая уваходзіць у Савет міністраў на ўзроўні міністэрства, такога міністэрства навукі. Як яна ўтварылася і хто быў яе першым прэзідэнтам? Утварылася яна даволі даўно. Пачатак быў пакладзены ў 1928 годзе. Першым яе прэзідэнтам быў якраз Усевалад Макаравіч Ігнатоўскі, які нарадзіўся ў 1881 годзе у вёсцы Такары сённяшняга Камянецкага раёну Брэсцкай вобласці. Фактычна ён стаў ля вытокаў беларускай навукі, сучаснай беларускай фундаментальнай навукі. Сам паводле адукацыі і прафесіі ён гісторык, але разам з тым ён займаўся навуковай дзейнасцю, арганізацыяй навуковай дзейнасці ў розных сферах, і менавіта дзякуючы яму і ўтварылася Беларуская акадэмія навук. Што Усевалад Ігнатоўскі зрабіў для беларусізацыі і развіцця навукі? Па-першае, хачу сказаць, што Інстытут беларускай культуры, які быў утвораны ў 1922 годзе і які быў папярэднікам Беларускай акадэміі навук, ён быў утвораны дзякуючы Усеваладу Ігнатоўскаму. Менавіта з Інстытута беларускай культуры пачалося стварэнне беларускай навуковай тэрміналогіі. 22 тамы па ўсіх галінах тагачаснай навукі беларускай навуковай тэрміналогіі выйшлі менавіта дзякуючы арганізатарскім здольнасцям Ігнатоўскага. Таму беларусізацыя відавочная, навуковая тэрміналогія, беларуская навуковая тэрміналогія. Прытым ён рабіў гэта ў перакладзе з лацінскай мовы, ён меў класічную адукацыю, ён сам ведаў добра лацінскую мову, грэцкую мову, і ён ведаў некаторыя заходнееўрапейскія мовы. Такім чынам, вось беларуская навуковая тэрміналогія, яна стала апрабаванай, апрацаванай, і дзякуючы яму вось утварылася менавіта Беларуская акадэмія навук. Прадугледжвалася, што навуковай дзейнасцю беларусы будуць займацца па-беларуску. Раскажыце, калі ласка, пра яго працы. Кароткі нарыс гісторыі Беларусі і манаграфію 1863 год на Беларусі. Як гісторык ён пастаянна працаваў як навуковец. І першай такой вялікай працай, не лічачы артыкулаў, была менавіта вось гэты кароткі нарыс гісторыі Беларусі. Ён выклаў усю гісторыю Беларусі, падзяліў яе на 5 перыядаў па дзяржаўнай прыналежнасці. Ён стварыў уласную перыядызацыю гісторыі Беларусі, і фактычна Усевалад Ігнатоўскі заклаў асновы беларускіх падручнікаў па гісторыі. Таму што на той момант, гэта 1919 год, не было ніводнага такога падручніка, які можна было выкарыстоўваць для навучання ў школах і ВНУ. Таму што быў кароткая гісторыя Беларусі, Ластоўскага. А ён вось гэта першы падручнік, які шырока карыстаўся папулярнасцю, і які выкарыстоўваўся цікава, што як у школьнай сістэме, так і ў сістэме ВНУ. Вось гэта важны момант. У сваёй манаграфіі 1863 год на Беларусі Усевалад Ігнатоўскі даследаваў паўстанне Кастуся Каліноўскага. Ён паказаў прычыны паўстання, ён паказаў, якія рухаючыя былі сілы ў паўстанні, і самае галоўнае, беларускую нацыянальную ідэю паўстанні. Ён даследаваў постаць самога Каліноўскага і адкрыў ягоныя невядомыя старонкі ягоныя барацьбы, ягонага змагання за волю і незалежнасць Беларусі. Фактычна, Усевалад Ігнатоўскі, ён з'яўляецца на сённяшні момант адным з самых аўтарытэтных даследчыкаў паўстання.
Наш гістарычны госць жыў у складаны час. Які яму дастаўся лёс? Сапраўды, вы тут маеце рацыю, час быў вельмі складаны. З аднаго боку, гэта была беларусізацыя. Вось пасля таго, як утварылася БССР, ён, дарэчы, быў адным з аўтарам дэкларацыі аб незалежнасці БССР другой 1920 году. Аднак да ўлады прыйшлі тыя людзі ў Маскве і тут у Менску, якія лічылі, што беларуская аўтаномія, беларуская незалежнасць яна павінна быць абмежавана савецкай сістэмай. І ўсе людзі, якія выходзілі па-за межы гэтай сістэмы, якія бачылі Беларусь вольнай незалежнасць, яны, конечно, не ўпісваліся. Всевалад Ігнатоўскі апынуўся ў апале. Яго вельмі моцна цкавалі, яго выклікалі на допыты ў ОГПУ, такую палітычную паліцыю, і ён напісаў такую перадсмяротную запіску ў тым, што ён не можа далей трываць гэтых здзекаў, маральных, фізічных, і ён сыходзіць з жыцця па вось гэтых прычынах. Всевалад Ігнатоўскі, на жаль, ён не рэалізаваўся. Яму на той момант было толькі 50 гадоў. Ён мог яшчэ вельмі шмат што напісаць, ён мог стварыць вялікую колькасць працаў па гісторыі Беларусі. Аднак яго жыццё трагічна абарвалася. Андрусь, раскажыце, калі ласка, нейкую павучальную гісторыю з жыцця Всевалада Ігнатоўскага. Імкненне яго да адукацыі. Ён вельмі часта, даволі часта, некалькі разоў яго выключалі з універсітэту. Спачатку з духоўнай семінарыі за рэвалюцыйную дзейнасць, а пасля з універсітэту таксама за рэвалюцыйную дзейнасць. І пастаянна ён вяртаўся. Ён імкнуўся скончыць універсітэт, 10 гадоў гэта заняло, але ён скончыў. Гэта быў Юр'еўскі ці Дэрбскі універсітэт, нямецкамоўны такі універсітэт, адзін з найбуйнейшых у расійскай імперіі, там, дзе, дарэчы, рыхтавалі і пратэстанцкіх пастароў. Ён гэты універсітэт усё ж скончыў. Гэта заняло, як я паўтаруся, яшчэ каля 10 гадоў. Аднак ён дабіваўся аднаўлення. Ён казаў, што мяне выключылі несправядліва па палітычных матывах. Я павінен скончыць універсітэцкую адукацыю. І вось гэта імкненне да адукацыі, ён быў і першым міністрам адукацыі БССР, Беларусі. Вось гэта імкненне да адукацыі, з майго пункту погляду, з'яўляецца вельмі павучальным для сучасных, што адукацыю трэба пачынаць і адукацыю трэба заканчваць. Трэба мець дыплом.